Вам когда-нибудь приходилось задаваться вопросом, какие секреты скрывают миллионеры, чтобы тихо умножать свое богатство? Какие редкие активы они используют, о которых большинство людей даже не подозревают? Хотите узнать прямо сейчас, как вы тоже можете воспользоваться этими возможностями и изменить свое финансовое будущее? Что вы думаете, что объединяет умных людей? Многие считают, что интеллект – это то, что вам дается при рождении. В конце концов, некоторым людям кажется, что быть умным – это что-то, что не требует усилий. Однако интеллект – это не неизменная черта, это динамическая и адаптируемая способность учиться и стимулировать мозг, которую можно развивать со временем. То, что умные люди имеют общее, заключается в том, что они привержены привычкам, которые поддерживают и защищают их умственное здоровье. Наши привычки формируют нас, и это определенно справедливо, когда мы смотрим на известных бизнесменов и академиков, достигших вершин в своих областях, благодаря своей способности находить решения для повседневных задач. Мы составили список из 15 привычек, которые объединяют этих людей и которые, по нашему мнению, являются ключевыми для того, чтобы с каждым днем становиться умнее. Но прежде чем продолжить, не забудьте поставить лайк и подписаться на канал. Вы не захотите пропустить нашу ежедневную дозу веселых и познавательных видео. Поехали! Вы когда-нибудь слышали, что для того, чтобы достичь богатства и процветания, нужно мысленно представлять и утверждать это желание, пока оно не станет мощной силой, способной привлечь еще больше изобилия? Что ж, напишите прямо сейчас «Я хочу быть богатым». Да, все просто, достаточно написать «Я хочу быть богатым» в комментариях. Этот поступок показывает, что вы действительно настроены на путь к богатству. Как только я увижу ваш комментарий, я поставлю сердечко, чтобы показать, что мы вместе на этом пути. Теперь, когда вы уже оставили комментарий, давайте продолжим двигаться к успеху. Номер 1. Всегда задавайте вопросы. Великий немецкий философ Ханс-Георг Гадамер сказал: «Знание может существовать только у тех, кто задает вопросы». Эта простая истина обладает огромной силой. Многие люди избегают задавать вопросы из страха показаться невежественными или неподготовленными, но это глубокая ошибка. Реальность такова, что настоящее обучение зависит от нашей способности задавать вопросы о том, что мы не знаем, и искать ответы. Задавать вопросы – это первый шаг к открытию новых миров знаний. Когда мы дети, наша любознательность безгранична. Нет предела тому, что мы хотим понять, почему небо голубое, что заставляет кошек мяукать. Любознательность – это естественное качество, и его нужно поддерживать на протяжении всей жизни. Если что-то вам не ясно, спросите. Не позволяйте себе бояться того, что вопрос может быть глупым. На самом деле, самые лучшие открытия происходят благодаря смелости задавать вопросы. Задавайте вопросы самому себе, оспаривайте свои собственные предположения и ищите ответы. Мы живем в эпоху, когда знание находится у нас под рукой. Когда вы придете домой, вместо того, чтобы включать автопилот и просто смотреть телевизор, почему бы не потратить несколько минут на поиск материалов в интернете, которые могут расширить ваше понимание? Сегодня у нас есть целый мир информации, доступный всего в несколько кликов. Исследуйте темы, которые вас восхищают, но которые пока кажутся сложными. Занимайтесь учебой, ищите информацию, смотрите видео, читайте статьи и обращайтесь к надежным источникам. Не недооценивайте силу этого простого на первый взгляд, но требующего дисциплины, привычки. Регулярное выполнение этого может оказать глубокое и значительное влияние на вашу способность учиться, расти и, прежде всего, становиться умнее и проницательнее. Помните, каждый раз, когда вы задаете вопрос, вы открываете дверь к новой возможности.
Незадавание вопросов делает вас уязвимым, а отказ искать ответы оставляет вас на месте. Поэтому будьте неутомимы в поиске знаний. С каждым новым вопросом вы делаете еще один шаг к личному и интеллектуальному росту. Номер 2. Читайте разнообразные жанры. Человеческий мозг – это невероятно мощный инструмент, и чтение – это важнейшее упражнение для того, чтобы поддерживать его остроту и работоспособность. Мы живем в эпоху, когда у нас есть мгновенный доступ практически ко всем книгам, когда-либо написанным человечеством, благодаря смартфонам, планшетам, электронным книгам и, конечно, интернету. Однако, несмотря на то, что все это знание доступно, легко увлечься мимолетными отвлечениями. Сколько раз вы уже замечали, как бездумно листаете ленту новостей, смеясь над забавными видео с кошками и собаками? Конечно, такие маленькие отвлечения могут принести мгновение радости, но когда они становятся основным занятием вашего свободного времени, вы в итоге теряете ценные возможности для интеллектуального роста. В отдыхе нет ничего плохого, но важно сбалансировать его с занятиями, которые действительно питают ваш ум і розширяють ваші знання. Читання часто не тільки тримає вас у курсі падзей, але і стимулює ваш мозг працювати на більш високому узроўні. Кожны раз, калі вы пагружаецеся ў кнігу, ваш мозг працуе інтэнсіўна, стварае ментальныя вобразы, арганізуе інфармацыю і будуе нейронныя сувязі. Гэта рэгулярная разумовая практыкаванне дапамагае палепшыць вашу здольнасць да лагічнага мыслення, творчых здольнасцяў і нават суперажывання, бо вы ставіце сябе на месца персонажаў або аўтараў, якіх чытаеце. Але не абмяжоўвайце сябе адным тыпам чытання. Даследуйце розныя жанры, чытайце мастацкую літаратуру, каб абвастрыць вашу уяўленне і суперажыванне, нон-фікшн, каб паглыбіць свае веды аб рэальным свеце, біяграфіі, каб натхніцца гісторыямі вялікіх асоб і артыкулы ў часопісах і газетах, каб быць у курсе апошніх адкрыццяў і тэндэнцый. Разнастайнасць у чытанні гарантуе, што ваш мозг будзе стымуляваны рознымі спосабамі, узбагачаючы вашае ўспрыманне свету і здольнасць вырашаць праблемы. Стварыце для сябе зручную руціну чытання. Нават калі гэта толькі старонка або раздзел у дзень, звычка чытання паступова змяніць ваш розум. З цягам часу вы заўважыце, як пашыраецца ваш інтэлект, павелічваецца здольнасць крытычна думаць і квітнее творчасць. Чытанне – гэта не проста занятак, гэта стыль жыцця, які пастаянна падаграе ваша жаданне вучыцца і развівацца. Калі вы развіваеце гэтую звычку, вы будуеце скарбніцу выдаў, якую ніхто не зможа у вас адабраць. І памятайце, кожная кніга, якую вы чытаеце, кожная новая ідэя, якую вы засвойваеце, фармуе для вас больш яркую і разумную будучыню. Дык чаму чакаць? Выберыце кнігу сёння, пачніце чытаць і адкрывайце для сябе сусвет магчымасцяў. Нумар 3. Праводзьце час з разумнымі і натхняльнымі людзьмі. Вы калі-небудзь чулі фразу «Вы – гэта сярэдняе значэнне 5 людзей, з якімі вы праводзіце найбольш часу». Нашы сябры і наша сацыяльнае кола аказваюць велізарны ўплыў на тое, кім мы з'яўляемся, як мы думаем і нават як мы дзейнічаем. Калі вы акружаеце сябе разумнымі, крэатыўнымі і матываванымі людзьмі, вы непазбежна пераймаеце крыху гэтай энергіі. Сябры – гэта не проста прыёмнае таварыства. Яны могуць стаць сапраўднымі настаўнікамі жыцця, заўсёды гатавымі навучыць вас новым навыкам і трымаць ваш розум у пастаянным руху. Наш асерадак фармуе нашы каштоўнасці, перакананні і спосабы мыслення. Калі вы хочаце інтэлектуальна развівацца, вельмі важна акружаць сябе людзьмі, якія кідаюць выклік вашаму розуму і прапануюць перспектывы, пра якія вы, магчыма, не задумваліся. Праводзіць час з інтэлектуаламі – гэта як карміць ваш мозг бесперапынным патокам новых ідэй і выдаў.
У размовах з гэтымі людзьмі вы заўсёды знойдзеце нешта новае для навучання, абмеркавання або разважання. Гэтыя абмены могуць быць глыбокімі, вясёлымі або нават складанымі, але адно дакладна. Вы ніколі не выйдзеце з іх такім, якім увайшлі. Нармальна часам адчуваць, што вы недастаткова ведаеце, калі знаходзіцеся з вельмі разумнымі людзьмі, і гэта выдатная магчымасць. Асэнсаванне сваіх абмежаванняў – першы крок да іх пераадолення. Калі вы адкрываеце сябе для гэтых выдатных разумаў, ваш розум аўтаматычна падладжваецца пад асярадак, прымушаючы вас прыкладаць больш намаганняў, вучыцца больш і пастаянна паляпшацца. Гэта стварае тонкую, але магутную трансфармацыю ў вашым мысленні і дзеяннях. І вось ключ. Вашыя сябры не абавязкова павінны быць геніямі або ведаць больш за вас ва ўсім. Важна, каб яны прыносілі цікавыя дыскусіі і мелі пэўныя веды ў спецыфічных галінах. Можа, адзін з іх выдатны апавядальнік, другі выдае ўсё пра навуку, а трэці сапраўдны майстар у вырашэнні праблем. Кожны прыносіць унікальны ўклад, і дзякуючы абмену ідэямі вы вучыцеся і узбагачаеце сваё ўспрыманне свету. Акрамя таго, разумныя людзі звычайна валадаюць каштоўнай рысай, яны ўжо ведаюць, як падтрымліваць свой розум вострым. Навучанне для іх – гэта стыль жыцця, і правадзячы час з імі, вы не толькі набываеце веды, але і пераймаеце гэты стыль пастаяннага навучання. Як быццам натуральным чынам вас цягне да таго, каб даведацца больш і паглыбіцца ў тэмы, пра якія раней вы, магчыма, нават не задумваліся. Дык што, развівайце гэтыя сяброўствы, цаніце кожную размову, кожны абмен ідэямі, бо вы незаўважна будуеце трывалую аснову для свайго асабістага і інтэлектуальнага росту. Праводзіць час з разумнымі людзьмі – гэта не толькі спосаб вучыцца, але і крыніца пастаяннага натхнення стаць лепшай версіяй самога сябе. Нумар 4. Адводзьце час на разважанні. Мы ўсе лёгка адцягваемся, пераходзячы ад адной дзейнасці да другой, не ўспрымаючы сапраўдную сутнасць атрымліваемай інфармацыі. Развіццё звычкі, рабіць перапынкі для разважання над тым, чаму вы навучыліся, вельмі карысна і фактычна з'яўляецца важным этапам у працэсе навучання. Калі вы надаеце час разважанням, вы разглядаеце ўсе аспекты, якія могуць мець прамую ці ускосную сувязь з тым, што вы робіце. Гэта дазваляе вам планаваць на некалькі крокаў наперад, робячы вас менш успрымальным да нечаканых сюрпрызаў. Тое ж самае можна сказаць і пра размовы. Мудрыя людзі маюць звычку слухаць больш і казаць менш. І умеюць шмат чаго дасягнуць з невялікай колькасцю слоў. Калі вы надаеце час разважанням, вы не толькі паляпшаеце сваю здольнасць апрацоўваць інфармацыю, але і павышаеце здольнасць прадбачыць будучыя сітуацыі і рэагаваць больш эфектыўна. Нумар 5. Регулярна займайцеся фізічнымі практыкаваннямі. Не недаацэньвайце сілу фізічных практыкаванняў і іх уплыву на нашу інтэлектуальную здольнасць. Мозг і цела пастаянна супрацоўнічаюць, і наша агульная энергія і фізічнае дабрабыт непасрэдна уплываюць на якасць нашых думак. Па меры таго, як вы развіваецеся когнітыўна, важна памятаць, што фізічны рост таксама з'яўляецца неабходным, бо яны узаемазвязаныя. Фізічная актыўнасць таксама развівае дысцыпліну, што важна для пастаяннага развіцця добрых звычак і асваення новых выдаў. Пастарайцеся прысвяціць час хаця б аднаму віду практыкаванняў. Вы можаце запісацца і ў бліжэйшы трэнажорны зал, набыць добрую пару кідаў для прабежак або проста практыкаваць йогу ці іншыя трэніроўкі дома. Любая з гэтых опцый падыходзіць. Галоўнае – трымаць цела ў руху. Нумар 6. Надавайце перавагу здароваму харчаванню. Вы, напэўна, ужо чулі, што глюкоза – гэта асноўная крыніца энергіі для мозгу,
Але збалансаванае харчаванне, багатае на вітаміны і важныя мінералы, з'яўляецца лепшым палівам для ўзмацнення вашага мыслення. Ідэальная дыета для аптымізацыі функцыянавання мозгу уключае дастатковую колькасць бялкоў, умераныя порцыі вуглявадаў і карысных тлушчаў. Таму такія прадукты, як суцэльныя зярняткі, нішчымнае мяса, арэхі, рыба і малочныя вырабы павінны быць часткай вашага рацыёну. Акрамя таго, рэкамендуецца выпрацаваць звычку есці дастаткова, каб адчуваць сябе сытным і пазбегаць празмернага спажывання апрацаваных прадуктаў, таксама вядомых як джанк-фуд, бо яны могуць зрабіць вас больш стомленымі і ў доўгатэрміновай перспектыве прывесці да ускладненняў са здароўем. Здаровае харчаванне не толькі павышае вашу энергію, але і паляпшае вашу засяроджанасць і яснасць мыслення, дапамагаючы вам адчуваць сябе і працаваць лепш ва ўсіх сферах жыцця. Нумар 7. Вядзіце асабісты дзённік. Групавыя даследаванні паказалі, што прысвячаны некалькі хвілін у дзень для разважання і запісу штодзённых падзей і думак значна павышае разумовую прадукцыйнасць. Нішто так не натхняе і не дапамагае палепшыць вашу інтэлектуальнасць, як ваш асабісты вопыт і дасягненні. Прысвяціце некалькі хвілін кожны вечар, каб запісаць свае разважанні, падзеі і ўражанні за дзень. Гэта дазволіць вам глыбей аналізаваць ідэі, якія ўзнікаюць, думкі, што вас хвалююць, і пытанні, якія з'яўляюцца з цягам часу. Не забывайце, што для дасягнення багацця і росквіту неабходна мысліць і заяўляць пра гэтае жаданне, пакуль яно не стане магутнай сілай, здольнай прыцягнуць яшчэ больш багатства. Выдатна, дык вось, каментуйце зараз. Я хочу быць паспяховым. Так, гэта проста набярыце. Я хочу быць паспяховым у каментарах. Гэты ўчынак паказвае, што вы сапраўды настроены на шлях да багацця. Як толькі я ўбачу ваш каментарый, я пастаўлю сэрцайка, каб паказаць, што мы разам у гэтай падарожжы. Цяпер, калі вы ўжо пакінулі каментарый, давайце працягнем шлях да паспеху. Акрамя таго, вядзенне дзённіка мае дадатковую перавагу ў развіцці вашай інтэлектуальнасці ў цэлым, бо паляпшае вашыя моўныя навыкі і здольнасць да камунікацыі. Паколькі вядзенне дзённіка – гэта пастаянная практыка мовы з набыццем новых тэрмінаў і пашырэнным слоўнікавага запасу, вы паступова павялічваеце свой IQ. Гэтая рэгулярная практыка не толькі арганізуе вашы думкі, але і пашырае вашу здольнасць да выказвання і яснасці мыслення. Нумар 8. Спрабуйце нешта новае, нават калі думаеце, што гэта можа не атрымацца. Практыка вядзе да дасканаласці. Разумныя людзі не баяцца няўдач. Яны разумеюць усеагульную ісціну. Без практыкі нічога немагчыма асвоіць, і таму яны гатовыя сутыкнуцца з любымі выклікамі. Немагчыма вывучыць новую раўнанне, калі вы не паспрабуеце вырашаць задачы па ёй, і тое ж самае адносіцца да навучання ігры на гітары, вы авалодаеце акордамі толькі тады, калі паспрабуеце іграць іх самастойна. Часам надзвычайныя і ўражлівыя поспехі нараджаюцца з сітуацый, якія выклікалі ў нас страх і трывогу. Што можа здавацца перашкодай, на самой справе можа быць уваходам да ўражлівых дасягненняў. Таму дазваляйце сабе памыляцца, бо менавіта ў гэтым працэсе адбываецца сапраўднае навучанне. Нумар 9. Применяйте и делитесь новыми знаниями. Калі вы не плануеце выкарыстоўваць тое, чаму навучыліся, навучанне становіцца марным. Разумныя людзі заўсёды прымяняюць набытыя веды, не толькі таму, што гэта можа дапамагчы ім дасягнуць паспеху, але і таму, што падзяліцца сваімі ведамі робіць іх яшчэ більш каштоўнымі. Прачытаў цікавую кнігу. Абмяркуйце яе з іншымі людзьмі, якія таксама яе прачыталі. Лепшы спосаб умацаваць і сапраўды зразумець тэму, падзяліцца новымі ведамі і канцэпцыямі, якія вы вывучылі.
Падчас гэтых размоў вы паглыбіце сваё разуменне тэмы і адкрыецца для сябе ўрокі і перспектывы, якія вынеслі іншыя людзі. Не мае значення, з кім вы дзеліцеся сваімі думкамі, з сям'ёй, сябрамі, калегамі па працы або ў групах сацыяльных сетак ці тэматычных форумах, просты акт перадачы ведаў узбагачае ваше разуменне і дапамагае вам рабіць больш абгрунтаваныя высновы. Падзяленне ведаў – гэта магутны інструмент, які пашырае як ваше навучанне, так і навучанне людзей вакол вас. Нумар 10. Будзьце выбарчым у тым, куды укладваецца свае намаганні. Разумныя людзі, як правіла, маюць менш шырокае кола сяброў, але кампенсуюць гэта глыбінёй і шчырасцю адносін. Тыя, з кім вы выбіраеце правадзіць час, уключаючы вашу сям'ю, адлюстроўваюць тое, кім вы з'яўляецеся, і вашы патрэбы, дапамагаючы лепш зразумець сябе і свет вакол вас. Акрамя сяброўства, калі вы уважліва ставіцеся да таго, на што прысвячаеце сваю увагу, вы можаце працаваць больш эфектыўна, пазбягаючы лішніх адцягванняў. Разумныя людзі звычайна лёгка арганізуюць свае прыярытэты. Уявіце сабе спіс спраў у галаве. Значна прасцэй выконваць задачы па парадку, чым спрабаваць кіраваць усімі справамі адразу. Засяроджваючыся на галоўным, вы аптымізуеце свой час і энергію, забяспечваючы, каб вашыя намаганні былі сапраўды прадуктыўнымі. Нумар 11. Рабіце кароткія перапынкі ў працы. У эпоху поўнай лічбавай залежнасці наш мозг літаральна перагружаецца празмернай колькасцю інфармацыі. Пастаянная падключанасць да таго, што адбываецца вакол, не заўсёды мае пазітыўны ўплыў. Таму у некаторыя моманты нават кароткая перадышка з'яўляецца неабходнай для захавання творчасці і прадухілення разумовай стомленасці. Пасля некалькіх гадзін, тыдняў ці месяцаў без адпаведных перапынкаў і адпачынку для розуму мы пачынаем працаваць аўтаматычна і павярхоўна. Гэта таксама адносіцца да чытання. Вы лепш засвойваеце матэрыял, калі робіце перапынкі пасля некалькіх гадзін навучання. У гэты вольны час можна зрабіць кароткую прагулку, заняцца медытацыяй, выканаць фізічныя практыкаванні ці нават зрабіць невялікія хатнія справы. Галоўнае даць сабе ментальны адпачынак, каб пры вяртанні да заняткаў розум быў абноўлены і гатовы да новага цыклу прадуктыўнасці. Нумар 12. Навучыцеся быць арганізаванымі. Людзі, якія прывыклі падтрымліваць парадак як у сваіх рэчах, так і ў лічбавых прыладах, звычайна больш прадуктыўныя і разумныя. Прадметы раскіданыя без парадку, пастаянныя апавяшчэнні і беспарадак на працоўным стале або ў камп'ютарных тэчках адцягваюць увагу і зніжаюць эфектыўнасць. Чым менш хаосу ў вашай прастары, дзе вы жывяце і працуеце, тым лепш будзе функцыянаваць ваш мозг. Вы працаўваеце звычку адразу прыбіраць рэчы на свае месцы пасля выкарыстання. Арганізуйце свой камп'ютар, ствараючы тэчкі з рознымі тэмамі, і пазбягайце захоўвання файлаў на рабочым стале без парадку. Дбайная арганізацыя дапамагае засяродзіцца і палягчае кіраванне задачамі, што дазваляе лепш выкарыстоўваць ваш час. Нумар 13. Наглядайце за павадзінамі іншых людзей. Разумныя людзі часта праяўляюць эмпатыю па-свойму, улічваючы такія фактары, як матывацыі калег, іх погляды на праект і ўзровень падтрымкі, якая ім неабходна. Пастарайцеся зразумець сітуацыі людзей вакол вас. Гэта запатрабуе значных разумовых намаганняў. Але у доўгатэрміновай перспектывы вы палепшыце свае сацыяльныя навыкі і зможаце прымаць больш правільныя рашэнні, асабліва калі гэта тычыцца іншых людзей. Нумар 14. Будзьце актыўным назіральнікам. Нягледзячы на тое, што вы можаце бачыць усё вакол, ці сапраўды вы звяртаеце ўвагу. Многія з нас назіраюць світ пасіўна, засяроджваючыся толькі на тым, што нас непасрэдна закранае. Аднак выдзеліце некалькі хвілін кожны дзень.
каб глыбей прааналізаваць тое, што адбываецца вакол вас. Пільна вывучайце звычайныя паўсядзённыя ўзаемадзеянні, якія адбываюцца ў вашым асяроддзі, як на глобальным, так і на міжасабасным або сацыяльным узроўні. Гэта павінна стаць агульнай практыкай для ўсіх, але улічваючы цяперашнія абставіны, гэта навыкі, якія недаацэньваюцца і не карыстаюцца папулярнасцю. Калі вы зможаце адарвацца ад сяга і актыўна назіраць за дэталямі, вы будзеце ўражаны тым, колькі новага можна адкрыць пра вашае асяроддзе. Паспрабуйце і паглядзіце, як гэтая практыка можа змяніць ваша ўспрыманне. Нумар 15. Спіце, калі адчуваеце ў гэтым патрэбу. Даследаванні паказваюць, што большы адпачынак для цела паляпшае прадукцыйнасць мозгу ў такіх аспектах, як памяць, увага і засяроджанасць. Даследаванні таксама выявілі, што тыя, хто часта не дасыпае, праяўляюць менш увагі ў параўнанні з тымі, хто спіць больш. Падчас сну мозг апрацоўвае інфармацыю, атрыманую ў папярэдні дзень. Адпаведны адпачынак умацоўвае памяць і дапамагае выдаляць амілоідныя і тау-бялкі, якія звязаныя з утварэннем бляшак пры хваробе Альцгеймера. Нягледзячы на тое, што няма пэўнай колькасці сну, якая падыходзіць для ўсіх, розныя людзі маюць розныя патрэбы ў адпачынку. Вашай галоўнай задачай павінна быць адпачыць, калі цела патрабуе. Звычкі патрабуюць мінімум увагі для іх выканання, таму важна ператварыць гэтыя практыкі ў штодзённую руціну. Хоць некаторыя з гэтых дзеянняў могуць здавацца незвычайнымі спачатку, з пастаяннай практыкай яны стануць натуральнай часткай вашага дня. І на гэтым, алуксеры, мы заканчваем на сёння, але ў нас ёсць спецыяльны бонус для вас, таму заставайцеся з намі. Нумар 16. Гуляйце ў гульні, якія кідаюць інтэлектуальны выклік. Адным з самых эфектыўных спасабаў выкарыстання вашага часу з'яўляецца гульня ў гульні, якія прымушаюць вас думаць творча, выкарыстоўваць уяўлены і вырашаць праблемы, якія пастаянна змяняюцца. Гэтыя гульні не толькі развіваюць вашыя когнітыўныя здольнасці, але і прыносяць задавальненне і весялосць. Даследаванні, праведзеныя ў 2019 годзе, паказалі, што людзі, якія часта гуляюць у гульні, што кідаюць выклік мысленню, маюць лепшыя когнітыўныя здольнасці ў параўнанні з тымі, хто не гуляе. Інтэлектуальныя гульні, такія як крыжаванкі або судоку, гэта класіка, якую могуць атрымліваць асалоду як дарослыя, так і дзеці. Распавядзіце нам у каментарах, які з гэтых звычак, на вашу думку, мае найбольшы ўплыў на вашу агульную інтэлектуальнасць. І, канешне, калі вам спадабаўся гэты відэа, пастаўце лайк. Не забудзьцеся падпісацца і ўключыць значок звону, каб не прапусціць новыя відэа. Убачымся тут заўтра. Калі вы паглядзелі гэтае відэа да канца, пакіньце каментар. Гэта сакрэт жыцця. Напішыце гэта сакрэт жыцця. Калі я ўбачу ваш каментар, я зразумею, што вы праглядзелі ўсё відэа, і гэта пакажа, што вы настойлівы і цярплівы чалавек. Вы бліжэй да паспеху, чым тыя, хто спыніўся ў сярэдзіне відэа. Цяпер я мяркую, што вы хацяце пашырыць свае веды яшчэ больш, праўда? На вашым экране з'яўляюцца відэа, дзе я навучу вас, як выйсці з беднасці і дасягнуць багацця за 6 месяцаў. Націсніце і паглядзіце зараз.